Памёр народны артыст Беларусі Яраслаў Еўдакімаў ва ўзросце 78 гадоў. Прычынаю сталася анкалагічнае захворванне, паведаміла жонка артыста. Блізкія падзякавалі ўсім, хто любіў творчасць артыста. Яраслаў Еўдакімаў нарадзенец Украіны, які звязаў сваю творчасць з Беларусю, стаўшы салістам Менскай філармоніі. У 80-е гады зрабіўся вядомым праз песні «Фантазёр», «Зачарованая моя», «За Дунаем», «Каліны куст» і «Майскі вальс». У 87-м атрымаў званне народнага артыста Беларусі, а ў 2006-м заслужанага артыста Расіі. У 2001 годзе Яраслаў Еўдакімаў выказваўся ў падтрыманні апазіцыі ў Беларусі, а ў 2017-м крытыкаваў расійскую агрэсію супраць Украіны. Все мои там родственники похоронены, и я там вырос. Вот, я считаю, что это трагедия страшная. Я обвиняю во всем Кремль, я обвиняю во всем Путина, я обвиняю всю эту гоп-компанию кремлевскую. Вы можете показывать, можете не показывать, это ваше дело. Потому что украинцы им никогда этого не простят. Никогда. Они обосрались со всем миром, Россия, понимаете? И вот из-за этого всего, зачем хочет Украина в Европу идти? Пускай идет. И Россия должна жить по-европейски. Вы видели, как они там били, калашматили молодежь? Это нормальная страна? Это уродливая страна, я считаю, понимаете? Это страшно стыдно. Вот за власть так вот уцепились эти вот кроты, упыри, понимаете? Нельзя быть у власти так долго. Один есть срок. Если ты хороший президент, пожалуйста, второй срок должен быть. Какого ты хрена там сидишь 20 с чем-то лет?